25 лістапада 1795 года у Новым замку ў Гародні стомлены 63-гадовы мужчына напісаў па-французску такія словы: «Мы выракаемся свабодна і добраахвотна ад усіх нашых правоў, без якіх-небудзь выключэнняў, на карону Польшчы і Вялікае княства Літоўскае, і ўсе землі ад іх залежны. І таксама адракаемся ад усіх тэрыторый у названых краях. Мы перадаем гэты акт урачыстага адрачэння ад кароны і праўлення Польшчы ў рукі яе імператарскай высокасці. Пакінуўшы пасад, мы выконваем апошні абавязак нашага кіравання і молім яе імператарскую вялікасць, каб яна надарыла сваім матчыным клопатам усіх тых, для каго мы былі каралём». Паставіўшы кропку ў гэтым лісце, Станіслаў Панятоўскі, герб-уцёлак, перастаў быць каралём Польшчы і вялікім князем літоўскім. А Рэч Паспалітая пераставала існаваць як дзяржава. Разам з ёй з палітычнай карты Еўропы знікла і карона Польшы, якая на той момант налічвала ўжо больш за 800 гадоў. І Вялікае княства Літоўскае, якое цягнула сваю гісторыю з далёкага 13 стагоддзя. Дзяржаўнасць нашых продкаў у гэты момант была ссечаная. У лістападзе 2025 года спаўняецца роўна 230 гадоў з той эпахальнай падзеі. 230 гадоў – немалы тэрмін. Падавалася б, пытаннямі падзелу Рэчы Паспалітай цяпер мусяць цікавіцца толькі прафесійныя гісторыкі. Але, на жаль, пытанні, якія перад намі ставіць сучаснае нам 21 стагоддзе, вельмі сугучныя з пытаннямі стагоддзя 18. Што лепей, слабая дэмакратыя ці моцная аўтакратыя? Ці можна выжыць, паддаўшыся ўплывам мацнейшага суседа? Ці можна нешта супрацьпаставіць прамой агрэсіі імперый? Вось ужо 200 гадоў гісторыкі б'юцца над такімі ж самымі пытаннямі ў дачыненнях да падзелу Рэчы Паспалітай. За апошнія дзесяцігоддзі навука значна больш даведалася пра 18 стагоддзе, і таму на гісторыю падзення Рэчы Паспалітай глядзіць крыху па-новаму. Гэта ўсё яшчэ вельмі трагічная і сумная гісторыя пра тое, як адна рэспубліка спрабавала выжыць у атачэнні вялікіх імперый. І мы ўсе добра ведаем, чым гэта гісторыя завяршаецца. Але нам бы разабрацца ў яе сюжэце. Першага лютага 1717 года сенатарская заля ў каралеўскім замку ў Варшаве. Ідзе паседжанне сойма, вышэйшага органа кіравання дзяржавай. Але сойм нейкі дзіўны. Звычайна паседжанні шляхецкіх сходаў гэта процьма энергіі, гэта дыскусіі, сваркі, спрэчкі, шматгадзінныя прамовы. А тут некалькі дзесяткаў паслоў, якія з'ехаліся з усіх канцоў Рэчы Паспалітай проста маўчаць. Прамаўляе толькі кароль, маршалак і некалькі спецыяльна выбраных асобаў. І яшчэ адна дзіўная рэч. Традыцыйна соймы цягнуцца некалькі тыдняў, а гэты завершыўся всяго за адзін дзень. У гісторыю гэты з'езд шляхты увайшоў пад назвай «Нямы сойм». І шмат якія даследчыкі сімвалічна лічаць гэту падзею пачаткам канца Рэчы Паспалітай. У пачатку 18 стагоддзя на землі Рэчы Паспалітай прыйшла страшная паўночная вайна. Распачаў яе на сваю галаву кароль польскі і вялікі князь літоўскі Аўгуст II Моцны. Ён быў багаты, сапраўды моцны і вельмі амбітны.
Даведаўшыся, што ў Швецыі на трон узышоў новы, зусім малодзенькі і недасведчаны манарх, ён падумаў, што гэта добрая нагода адрэзаць ад Швецыі кавалак тэрыторыі. На нескладаную авантуру Аўгуст падбухторыў Данію, а таксама яшчэ аднаго маладога і амбітнага валадара, расейскага цара Пятра I. Аўгуст з Пятром разлічылі ўсё, апроч таго, што маладзенькі і недасведчаны шведскі монарх Карл XII акажацца вайсковым геніем. Наступныя 10 гадоў ён граміў усіх сваіх ворагаў і ў Даніі, і ў Расіі, і ў Рэчы Паспалітай. Тэрыторыі кароны і ВКЛ былі цалкам спустошаныя войскамі шведаў, расейцаў і саксонцаў. Аўгуст Моцны быў дэтранізаваны, а шляхта Польшчы і ВКЛ білася паміж сабой у варожых лагерах. Што адбываецца для звычайных грамадзян Рэчы Паспалітай? Паўсюль войскі ўваходзяць на іх тэрыторыі. Паветы і воеводствы пачынаюць склікаць свае ўзброеныя сілы, каб супрацьстаяць нават тым жа свавольным жаўнерам. Кароль Аўгуст II уводзіць на тэрыторыю Рэчы Паспалітай саксонскія войскі. Гэтыя войскі неабходны для барацьбы з Турцыяй, бо існуе рэальная пагроза вайны з Турцыяй. Адначасова ўваходзяць расійскія войскі ў Вялікае княства Літоўскае, прысутнічаюць тут увесь час. І вось у гэтых абставінах яшчэ дадаюцца саксонскія войскі, якія пачынаюць збіраць падаткі на сваё існаванне. Ну, ўжо гэта становіцца такой апошняй кропляй. Фактычна шляхта не ў стане забяспечваць гэтыя войскі, даваць ім падаткі. Кароль Аўгуст II увёў сваіх саксонцаў на тэрыторыю Рэчы Паспалітай, каб абараніць і цэнтралізаваць дзяржаву. Але відавочна, 25 000 новых чужых жаўнераў перапоўнілі чашу цярпення шляхты. У лістападзе 1715 года шляхта аб'ядноўваецца ў Тарнагродскую канфедэрацыю і пачынае прамыя баявыя дзеянні супраць свайго караля. Пасярод спаленай і разбуранай краіны ідзе па сутнасці грамадзянская вайна. Трагічнасць гэтай падзеі разумелі ўсе ўдзельнікі канфлікта. Для таго, каб спыніць баявыя дзеянні, перамоўнікам паміж бакамі быў паклікан расійскі імператар Пётр I. На той момант галоўны бенефіцыяр паўночнай вайны, чалавек, які здолеў перамагчы Карла XII. І Пётр I дамовіўся. Ён пераканаў Аўгуста II пайсці на саступкі. У 1717 годзе тут, у гэтай зале, кароль змог дамовіцца са шляхтай. Ён, кароль, адмаўляўся ад цэнтралізацыі, а шляхта адмаўлялася ад бунта. І вось тут з'яўляецца адзін з галоўных міфаў, што нібыта прымірэнне караля і канфедэратаў адбываецца пад дыктатам расійскіх войскаў. Гэтага дыктату не было, бо сапраўды расійскія войскі ўваходзяць у межы зноў Вялікага княства Літоўскага і кароны польскай і даходзяць нават да Гродна. Расійскі пасол Даўгарукі заклікае, безумоўна, да прымірэння бакоў, але, напрыклад, у адрозненні ад пазнейшых шмат гадоў ён не ўмешваецца ў гэтыя перамовы, як бы не аказвае фактычна на іх ніякіх такіх уплываў моцных. Вось жа, сучасныя даследчыкі лічаць, што нямы сойм не быў прымусам Пятра I. Гэта было месца рэальнай згоды паміж каралём і шляхтай. Згоды, якая дала магчымасць мірна суіснаваць розным палітычным сілам у Рэчы Паспалітай на працягу наступных дзесяцігоддзяў. Але быў у гэтага сойма і негатыўны момант. Каб спыніць цэнтралізацыю дзяржавы і спыніць паборы мірнага насельніцтва, і кароль, і шляхта пагадзіліся на абмежаванне войска ў дзяржаве. Аднак сам нямы сойм успамінаўся ўдзельнікамі і потым на працягу многіх гадоў як падзея, якая пасля многіх ваенных гадоў і Тарнагродскай канфедэрацыі забяспечыла Рэчы Паспалітай мір. Яго ўспаміналі добра, і нават гэтая пастанова, якую пазней так крытыкавалі, скарачэнне польскага войска да 24 000, нават гэтая пастанова была прыстасаваннем колькасці войска да магчымасцяў яго ўтрымання Рэччу Паспалітай.
Такім чынам, у 1717 годзе ніхто ў гэтым замку, ды і зрэшты ва ўсёй Рэчы Паспалітай не здагадваўся пра перспектывы будучай катастрофы. Хутчэй наадварот, было адчуванне пераадоленага крызісу паўночнай вайны. Шляхта з каралём дамовіліся, вайна скончылася, войскі больш не будуць аб'ядаць простых жыхароў. А той, што Пётр I пакінуў частку сваіх войскаў на тэрыторыі Рэчы Паспалітай і ўмацаваў свае палітычныя ўплывы тут, то гэта ж дробязь, гэта ж часова. Вось гэтае месца ў Варшаве, у сучасным раёне Воля, у 17-18 стагоддзях было месцам, дзе шляхта выбірала сабе новых каралёў. Навокал ставіліся шатры і тысячы шляхцюкоў з Варшавы, Менску, горадні, Кіева, Львова, Познані, Кракава, Трокаў, крыкамі, дыскусіямі выбіралі сабе новага монарха. У верасні 1733 года шляхта ў чарговы раз сабралася ў гэтым месцы пасля смерці караля Аўгуста II. Новым монархам яны выбралі сабе прадстаўніка старадаўняга магнацкага роду Польшчы Станіслава Лешчынскага. Выбралі, але не змаглі зрабіць каралём. Петербургу не спадабалася такое рашэнне. І таму расійскія войскі былі ўведзеныя на тэрыторыю Варшавы з боку Прагі, і там, пад прымусам, новым каралём Польшчы быў выбраны Аўгуст III Сас. Такога прамогу ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы рэспублікі яшчэ ніколі не было. Менавіта ў гэты момант эліты Рэчы Паспалітай з роспаччу зразумелі, што яны нічога не могуць супрацьпаставіць знешнім уплывам. Таму што па выніку дамоўленасцяў 1717 года войскі кароны польскай і Вялікае княства літоўскага былі вельмі слабыя. І вось тут Рэч Паспалітая сур'ёзна адстала ў 18 стагоддзі. Колькасць яе войска ні ў якім разе не была меншай за сярэдні паказнік для рэгіёну і эпохі ў 17 стагоддзі і нават цягам паўночнай вайны. Але пасля Вялікай паўночнай вайны устанаўленне максімальнай колькасці войска Рэчы Паспалітай на ўзроўні 18 000, а на практыцы часцей менш, магло быць дастатковым для мірнага часу канца 17 стагоддзя, але было цалкам недастатковым у сярэдзіне 18-га. І праблема толькі нарастала да 1780-х гадоў, калі расейская армія налічвала паміж 200 і 300 тысячамі чалавек. Падобная сітуацыя была ў аўстрыйцаў, якія маглі выстаўляць 300 000 у вайну і падтрымліваць 200 000 у мірны час, а прусы таксама мелі каля 200 000. У такіх абставінах нават 65 000, якія былі набраныя падчас 4гадовага сойму, былі катастрафічна недастатковыя. Такім чынам, няздольнасць глыбей абкладаць падаткамі, збіраць больш сродкаў і трымаць большую армію, безумоўна, каштавала Рэчы Паспалітай яе лёсу. У традыцыйнай гістарыяграфіі перыяд кіравання Аўгуста III прынята апісваць як час найвышэйшай польскай анархіі. Вось гэты добра вядомы ўсім вобраз шляхцюкоў, п'яніцаў, якія нічога не ўмеюць, апроч біцца на сойміках на шаблях. І тут ёсць доля сваёй праўды. Многія соймы падчас кіравання Аўгуста III былі сарваныя праз ліберум вета. Шляхта шмат піла, магнаты будавалі сабе магутныя палацы і прыгняталі сялян. Але ці ж усё на самой справе было так дрэнна? Няўжо у Англіі і Францыі таго перыяду эліты не пілі алкаголь? Ці, можа, у Германіі і Швецыі не было карупцыі? Напэўна, ўсё-такі праблему Рэчы Паспалітай трэба шукаць крыху глыбей. У 17 стагоддзі пасля балючых паражэнняў ад войскаў ВКЛ у Лівоніі Швецыя правяла рэформы і ўвяла рэкрутчыну. Простых людзей пачалі забіраць на вайсковую службу на доўгі час. Вайна перастала быць толькі шляхецкаю справаю. Тэхналагічны прагрэс гэтаму спрыяў. З'яўлялася лепшая агняпальная зброя, якой можна было карыстацца без доўгага навучання. Але моцнае павелічэнне войска патрабавала значных зменаў у лагістыцы ды арганізацыі ўсёй дзяржавы. Тысячы жаўнераў трэба было апранаць у аднолькавую форму, карміць, размяшчаць, а пасля выплачваць ім пенсіі.
У адказ на гэты выклік у еўрапейскіх дзяржавах вырастае тое, што Томас Гоббс назваў левіяфанам – вялікая дзяржаўная бюракратычная машына. Створаная для забеспячэння войска, яна моцна памяняла структуру еўрапейскага грамадства і паўплывала на развіццё навук. Новыя мапы, новыя тэхналогіі, новая прамысловасць. Новая сістэма патрабавала двух абавязковых элементаў – цэнтралізацыі ўлады вакол манарха і прафесіяналізацыі працаўнікоў. Бюракратычная сістэма выбудоўвала кар'ерныя лесвіцы і запаўняла іх людзьмі не заўсёды высокага паходжання. Стварэнне вялікіх войскаў мяняла структуру тагачасных грамадстваў, адкрывала новыя кар'ерныя магчымасці прадстаўнікам сярэдняга класу. Tuo meto valstybės jau nuo 17 Сапраўды дзяржава таго часу ўжо з 17 стагоддзя імкнулася арганізавацца на аснове сучасных прынцыпаў. І як казаў Макс Вебер, які даследаваў развіццё бюракратыі, менавіта тагачасная бюракратыя была прагрэсіўнай з'явай, бо дапамагала ствараць апарат кіравання, які дазваляў дзяржаве функцыянаваць. І створаная бюракратычная сістэма дазваляла дзяржаве працаваць хутчэй і лепш. Гэта была станоўчая з'ява ў кіраванні дзяржавай таго часу, калі паглядзім на ўсе еўрапейскія дзяржавы. visos Europos valstybės. Дзяржаўная сістэма Рэчы Паспалітай у 18 стагоддзі вельмі моцна адставала ад сваіх суседзяў у справе цэнтралізацыі. Таму што новыя еўрапейскія тэндэнцыі моцна пярэчылі самой сутнасці шляхецкай дэмакратыі, сарматызму. Нельга каралю даваць шмат улады, кіраваць мусіць шляхта. Нельга дапускаць прадстаўнікоў ніжэйшых саслоўяў да улады, таму што кроў пралівае шляхта. Па выніку, у 18 стагоддзі ў Рэчы Паспалітай быў вельмі слаба развіты бюракратычны апарат. Рашэнні, якія прымаліся на сойме, спускаліся на ўзровень ваяводстваў і там часам проста знікалі, таму што іх не было каму выконваць. Свет мяняўся, а шляхецкая дэмакратыя не. Няўжо ніхто гэтага не разумеў? Няўжо ў краіне не было людзей, якія не хацелі памяняць гэту сітуацыю? У пачатку 1730-х гадоў тут у Пулавах, невялікім горадзе на мяжы Люблінскага і Мазавецкага ваяводстваў, магнат Аўгуст Чартарыйскі разам з жонкай Сафіяй пачалі ўзводзіць вялікі палацава-паркавы комплекс у стылі ракако. І палац, і парк дайшлі да нас у крыху змененым выглядзе, але і цяпер уражваюць сваім маштабам і багаццем. Зрэшты, так і планавалася. Чартарыйскія былі адным з буйнейшых магнацкіх радоў у Рэчы Паспалітай у 18 стагоддзі. Сваю генеалогію яны вялі ад вялікага князя літоўскага Альгерда і сваім гербам мелі літоўскую пагоню. Чартарыйскія валодалі вялізнымі землямі на тэрыторыі Валыні і займалі найвышэйшыя пасады ў вялікім княстве літоўскім. Такі род мусіў мець вялікую рэзідэнцыю. Зрэшты, Аўгуст Чартарыйскі будаваў не толькі палац. Разам са сваім братам Міхаілам Чартарыйскім падканцлерам, а ў будучым канцлерам ВКЛ, яны будавалі новую палітычную сілу ў Рэчы Паспалітай. Заручыўшыся падтрымкай Аўгуста III, а таксама некалькіх магнацкіх груповак, сярод якіх былі і панятоўскія, яны стварылі фамілію, сілу, якая мусіла памяняць саму сутнасць рэспубліканскай дзяржавы. Эліты выдатна разумелі, што Польшчы патрэбныя рэформы. Але ў час, калі яны хацелі гэтыя рэформы правесці пры Аўгусту III, спачатку пры Аўгусту III. Аднак 1738-1752 былі гадамі, калі фамілія Чартарыйскіх, прыхільнікі рэформаў, якія кіравалі краінай у той час, гэта значыць, дзейнічала ў згодзе з саксонска-польскім дваром. Мела вельмі добра распрацаваны план рэформаў. Але гэта ўжо было занадта позна. Фамілія сканцэнтравала ў сваіх руках вялізныя фінансавыя і чалавечыя рэсурсы. Цягам 1730-50-х гадоў яны здолелі прапанаваць, а часам і рэалізаваць шэраг вельмі важных для Рэчы Паспалітай рэформаў. Напрыклад, быў створаны трыбунал па кантролю за фінансамі, камісія па кантролю за адміністрацыйнымі справамі. Была высунутая прапанова па павелічэнню войска Рэчы Паспалітай да 60 000 жаўнераў і ў той жа час прапановы па абмежаванню ўлады гетманаў.
Гэта былі ўсе тыя рэформы, якія мусілі паспрыяць цэнтралізацыі дзяржавы і развіццю бюрократычнай сістэмы. Пры падтрымцы фаміліі адзін з выбітнейшых асветнікаў свайго часу Станіслаў Канарскі распрацаваў амбітную праграму зменаў дзяржаўнага ладу Рэчы Паспалітай, а пасля сам як манах-піар залажыў асновы будучай школьнай сістэмы ў краіне. Пры гэтым сам Аўгуст III, нягледзячы на тое, што нячаста бываў у Рэчы Паспалітай, хутчэй спрыяў рэформам. Напрыклад, пры ім была закладзеная новая якасная паштовая служба ў краіне. Сам кароль выдаткоўваў грошы на стыпендыі для таленавітай моладзі, каб яна вучылася за мяжой, і агулам спрыяў развіццю мастацтваў і навукі ў краіне. Карацей, нягледзячы на ўсе праблемы з карупцыяй і недасканаласцю дзяржаўнай сістэмы, Рэч Паспалітая ў 30-50-е гады паступова станавілася на рэйкі рэформаў. Была толькі адна праблема. Стаўшы самай вялікай палітычнай сілай у краіне, фамілія не была цалкам самастойнай. Яна грунтавала свае ўплывы на падтрымцы Петербурга, на вельмі шчыльнай падтрымцы Петербурга. У нейкі момант партыю чартарыйскіх нават пачалі называць рускай партыяй. Але чаму так? Няўжо рэформы ў Рэчы Паспалітай праводзіліся праз Расею? Групоўка чартарыйскіх прапаноўвала самыя лепшыя праекты рэформаў. Яны былі больш за ўсё падрыхтаваныя. Яны аб'ядналі у сваіх шэрагаў, калі можна так сказаць, галоўныя умы таго часу Рэчы Паспалітай. Але вось гэта арыентацыя на Расію прывяла да з'яўлення такой ілюзіі, што нібыта ў Петербурзе таксама дазволяць на правядзенне гэтых рэформаў і таксама нават зацікаўлены ў іх, каб не было вось гэтага хаоса, гвалта ў Рэчы Паспалітай, што ўплывае на стасункі паміж краінамі. Чэрвень 1767 года. Сенатарская заля каралеўскага замка ў Варшаве. На троне сядзіць кароль польскі і вялікі князь літоўскі Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. І плача. Сярод тлуму шляхцюкоў, магнатаў, паслоў і сенатараў ён не можа стрымаць слёз, таму што ўсе ягоныя мары і надзеі рушацца. 2 гады назад, нечакана для ўсіх, Станіслаў Панятоўскі, прадстаўнік старадаўняга, заможнага, але зусім не магнацкага роду Панятоўскіх, раптам стаўся каралём. Так супала, што ягоны бацька быў вельмі важным прадстаўніком палітычнай партыі чартарыйскіх, фаміліі. А сам ён, будучы паслом у Петербурзе, навязаў блізкі, максімальна блізкі кантакт з будучай імператрыцай Кацярынай II. Каралём мусіў стаць не ён, а адзін з прадстаўнікоў роду чартарыйскіх. Але Кацярына вырашыла па-іншаму. Stanisław August ma fatalną, czarną legendę. Станіслаў Аўгуст мае фатальную чорную рэпутацыю, якая распаўсюдзілася ў 19 і ў 20 стагоддзі трывала. І хаця пасля Другой сусветнай вайны навукоўцы радыкальна змянілі сваю ацэнку Станіслава Аўгуста. Толькі пасля Другой сусветнай вайны, калі дадаткова яшчэ архівы іншых магнацкіх родаў, асабліва архівы патоцкіх, грамадскі архіў патоцкіх сталі даступныя, гэта прывяло да радыкальнай змены ацэнак гісторыкаў, даследчыкаў. У выпадку Станіслава Аўгуста было паказана, па-першае, калі абмежавацца толькі 2 фактамі, што ўзыходзячы на трон, гэты кароль меў цалкам гатовы спелы план рэформаў, які ён рэалізоўваў фактычна да канца жыцця. Który realizował w gruncie rzeczy do końca życia. Stanislavas Augustas Poniatowskis iš tiesų... Станіслаў Аўгуст Панятоўскі сапраўды меў вельмі выразную візію рэфармавання сваёй дзяржавы. Ён быў чалавекам эпохі асветніцтва, які атрымаў выдатную адукацыю, пазнаёміўся з навацыямі, якія несла эпоха асветніцтва, і хацеў рэфармаваць і ўмацаваць сваю дзяржаву, ператварыўшы яе ў моцнае каралеўства польскае. Гледзячы на тагачасную Вялікую Брытанію,
ён бачыў у ёй мадэль дзяржаўнага дабрабыту і хацеў зрабіць сваю краіну канстытуцыйнай манархіяй. Savo valstybę konstitucinę monarchiją. Выглядала на тое, што карты сышліся. Саксонцу Аўгусту III не было часу займацца рэформамі ўнутры Рэчы Паспалітай. У яго была Саксонія. А тут на трон сеў добра падрыхтаваны, бліскуча адукаваны і патрыятычна настроены Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. За спінаю яго была ўплывовая фамілія. Побач была усемагутная Кацярына II. Можна было нарэшце заняцца сапраўднымі рэформамі. І кароль заняўся. Там reikėjo sukurti valstybės administraciją. Для гэтага трэба было стварыць дзяржаўны адміністрацыйны апарат бюракратычнага кіравання, дзе можна было прымаць рашэнні большасцю галасоў пры стварэнні пэўных адміністрацыйных інстытуцый. Першым крокам стала ўвядзенне скарбовай і вайсковай камісіяў. Трэба мець на ўвазе, што дзяржава была з дзвюх частак, яна складалася з каралеўства польскага і вялікага княства літоўскага. Таму перабудова органаў кіравання адбывалася ў абедзвюх гэтых частках, дзе ствараліся дзяржаўныя адміністрацыйныя інстытуты. Перш за ўсё скарбовая камісія і вайсковая камісія, дзе займаліся фінансамі і справамі войска. Такім чынам былі абмежаваныя паўнамоцтвы падскарбіяў і гетманаў. І гэтыя камісіі былі створаныя асобна для ВКЛ і асобна для Польшчы. Гэта быў першы крок. Наступным крокам стала неабходнасць павялічыць фінансавую здольнасць дзяржавы, шукаючы шляхі падняць эканоміку, перш за ўсё умацаваць бяспеку яе межаў. Да гэтага вяла рэформа мытнай сістэмы, якая таксама пачала ажыццяўляцца. Былі створаныя мытні, сістэма збору мыта, якія абкладалі падаткамі тавары, што ішлі транзітам з Прусіі ў Расею. І гэта, натуральна, выклікала непрыязь з боку Расеі і Прусіі, бо раней яны не плацілі мытаў, а цяпер павінны былі плаціць за перавоз тавару. Turėjo už gabenamas prekes tos muitus mokėti. Першы год кіравання Панятоўскага час амбітных задумаў і досыць канкрэтных крокаў. Кароль, несумненна, спрабаваў пераўтварыць Рэч Паспалітую ў асветніцкую манархію па прыкладзе Аўстрыі, Прусіі ці Францыі. Але ягоная актыўнасць напужала не толькі кансерватыўную шляхту ў Рэчы Паспалітай, але нават ягоных саюзнікаў чартарыйскіх. Асабліва захваляваўся Пецярбург. Кацярына вырашыла з гэтым нешта рабіць. У нейкі момант да караля прыйшоў расійскі пасол Мікалай Рыпнін з нечаканай прапановай ад імператрыцы. Тая хацела, каб у Рэчы Паспалітай былі зроўненыя правы праваслаўных пратэстантаў з каталікамі. Кароль на прамілы бог прасіў, каб яго не прымушалі гэтага рабіць. Сам ён быў не супраць правоў іншаверцаў, але ён разумеў, што ў дадзены момант гэтае пытанне проста разарве краіну. Але Мікалай Рыпнін умеў быць пераканаўчым. Таму на чарговым сойме 1767 года тут, у каралеўскім замку, было паднятае пытанне аб раўнапраўі іншаверцаў. І менавіта на гэтым сойме кароль плакаў, бо разумеў, што ўсім ягоным памкненням прыходзіць канец. Ён хацеў рэфармаваць краіну, але шляхта не верыла яму, бо лічыла марыянеткай Расеі. Расея замінала яму, таму што лічыла, што ягоныя дзеянні могуць умацаваць Рэч Паспалітую. Замкнёнае кола. І ўсе ягоныя рэформы разбіваюцца аб балючае, але па сутнасці нетэрміновае пытанне раўнапраўя іншаверцаў. На тым сойме шляхта адкінула прапанову караля. У Рэчы Паспалітай была такая старадаўняя форма палітычнай арганізацыі шляхты, як канфедэрацыя. У канфедэрацыі не дзейнічала ліберум вета, таму там все рашэнні прымаліся большасцю галасоў. І шляхта магла аб'яднацца ў канфедэрацыю на сойме, па-за межамі сойма, альбо нават абвесціць бунт супраць караля, і ўсё гэта было законна. У 1767 годзе, пасля таго, як на сойме шляхта адмовіла іншаверцам у іх правах, у Рэчы Паспалітай паўстала дзве новыя канфедэрацыі. Першая ў Слуцку, старадаўнім праваслаўным цэнтры ВКЛ,
Паўстала канфедэрацыя, якая мусіла абараняць правы праваслаўных, а ў Торуні, старадаўнім пратэстанцкім цэнтры, адпаведна, правы пратэстантаў. Дзіўным чынам, у той жа час на тэрыторыю ВКЛ увайшлі расійскія войскі. Але, напрыклад, у Вялікім княстве літоўскім ўжо паўстала Суцкая канфедэрацыя, аб якой потым шмат год распавядаюцца, што гэта была канфедэрацыя праваслаўных. Але у ёй удзельнічала толькі 5 праваслаўных шляхцічаў з Мсціслаўскага воеводства, якія прыехалі пазней. Як пераканаўча паказалі даследаванні літоўскага гісторыка Мечыслава Саючаса і беларускага гісторыка Вадзіма Непяркова, гэта была цалкам штучная канфедэрацыя, складзеная з пратэстантаў, але потым, каб рэпрэзентаваць яе ў той жа Еўропе, пачаліся выходзіць тыя ж друкі, дзе змяшчаліся дзесьці вымышленыя, дзесьці прывезеныя праз Георгія Каніскага спісы, што нібыта ў гэтай канфедэрацыі была праваслаўнай. Гэта спецыяльна такая была прапаганда, якая прадстаўлялася на захад, каб патлумачыць вось сэнс гэтага дысідэнцкага пытання. У адказ на ўтварэнне праваслаўнай пратэстанцкай канфедэрацыі вось тут, у польскім горадзе Радам, 23 чэрвеня 1767 года пад кіраўніцтвам найбагацейшага магната ВКЛ Караля Радзівіла Пані-Каханку была ўтворана канфедэрацыя па абароне правоў каталікоў Рэчы Паспалітай. Але вось дзіўны факт. Ахоўваў гэты з'езд шляхты вялікі аддзел расійскіх войскаў пад кіраўніцтвам палкоўніка Васіля Кара. Але ж Расія мусіла абараняць праваслаўных, а не католікаў. Што адбываецца? Канфедэрацыі, напрыклад, заўсёды былі неабходныя падчас бескаралеўя. Ні адно бескаралеўе не магло быць паспяхова завершанае без канфедэрацыі. Аднак радамская канфедэрацыя, яе аналаг у Вільні ў Вялікім княстве літоўскім, без сумневу былі расійскай інтрыгай, арганізаванай паслом Расіі з мэтаю замацаваць Рэч Паспалітую ў падпарадкаваным стане, дзе ёю можна было лёгка кіраваць. Гэта, ў сваю чаргу, справакавала барскую канфедэрацыю, якая зноў мела дзве грані. З аднаго боку, яна была даволі хаатычна, яна выступала супраць рэформаў, вызначалася нецярпімасцю да хрысціянаў іншых канфесіяў. І ўсё ж гэта быў сапраўдны пратэст супраць умяшання Расіі ў справы Рэчы Паспалітай. Бясчынства расійскіх сілаў на тэрыторыі Рэчы Паспалітай у пэўны момант перапоўніла чашу цярпення тутэйшай шляхты. Усе гэтыя гульні ў падстаўныя канфедэрацыі спарадзілі тое, чаго не планаваў Пецербург. Разгневаная шляхта абвесціла аб стварэнні рэальнай канфедэрацыі ва ўкраінскім бары і распачала паўнавартасную грамадзянскую вайну супраць свайго караля і ягоных гаспадароў. Барская канфедэрацыя ахапіла шматлікія тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Нягледзячы на поўную сумбурнасць гэтага руху, яна моцна ўдарыла па расійскіх уплывах у рэгіёне, бо прымусіла Расію распачаць вайну супраць Турцыі. Гэтага Кацярына ўжо сцярпець не магла. Вынікам падаўлення барскай канфедэрацыі стаўся першы падзел Рэчы Паспалітай. 18 верасня 1773 года на чарговым соймавым паседжанні ў Варшаве шляхта вымушаная была пагадзіцца на тое, што ад тэрыторыі Рэчы Паспалітай аддзяляецца 211 000 квадратных кіламетраў і перадаюцца Расіі, Аўстрыі і Прусіі. А сама Рэч Паспалітая сыходзіць пад поўны ўплыў Пецербурга. Асобаю, якая прыняла рашэнне, была Кацярына II, і яна павінна была прызнаць, што даўнюю палітыку, якая ішла яшчэ з часоў Пятра I, паводле якой для Расіі было лепш кантраляваць усю Рэч Паспалітую, чым аддаваць яе часткі Прусіі і Аўстрыі, прыйшлося перагледзець, бо яна сутыкнулася з цяжкасцямі ў кантролі над дзяржавай, часткова праз барскіх канфедэратаў, часткова таму, што яна не магла разлічваць на караля Станіслава Аўгуста і яго дзядзькоў чартарыйскіх, а таксама праз прагнасць яе дваранаў да новых зямель. А яшчэ былі і стратэгічныя і дэмаграфічныя меркаванні. Мяжа ў тых мясцінах, дзе цяпер паўночна-ўсходняя Беларусь, была няпростая для ахоўвання. Пасля падзелу яна стала значна больш простаю мяжой.
Гэта моцна ўскладніла ўцёкі сялянаў з расейскай імперыі ў вялікае княства літоўскае, дало рассеі поўны кантроль над ракою Дзвіной, або Даўгавай, якая ўпадае ў Балтыйскае мора. Так што былі добрыя стратэгічныя прычыны для таго, каб у выніку яна абрала падзел замест палітыкі поўнага кантролю над усёй тэрыторыяй. Але падзел, калі ён нарэшце адбыўся на яе умовах. Сімвалічна, той сойм запомніўся акцыяй двух наваградскіх паслоў, Тадэвуша Рэйтана і Тадэвуша Корсака. Рэйтан проста лёг у дзвярах сенатарскай залі са словамі «тапчыце мяне, не тапчыце айчыну», але яго проста пераступілі. Вось жа, у пэўным сэнсе прычынай першага падзелу Рэчы Паспалітай сталася залішняя актыўнасць караля Панятоўскага ў першыя гады яго каралявання. Ён хацеў памяняць правіла гульні, але правіла гульні па выніку памяняла Кацярына II. У красавіку 1773 года пераступіў Тадэвуша Рэйтана і кароль Панятоўскі. І гэта нібыта ставіла крыж на ім як на палітычным лідары Рэчы Паспалітай. Зловлены барскай канфедэрацыяй, пракляты сваімі суграмадзянамі за першы падзел, кароль пабудаваў тут, у варшаўскіх лазенках, шыкоўную рэзідэнцыю, палац на вадзе, і нібыта схаваўся ў ёй. Ладзіў вялізныя балі, прыёмы, збіраў дарагія творы мастацтва і кнігі, гуляў, забаўляўся, весяліўся і рабіў усё тое, што пазней дадасць аргумента ў ягоную чорную легенду. Кароль, які прагуляў сваю краіну. Негатыўны вобраз Панятоўскага несумненна мае пад сабой пэўныя падставы, але ён не адпавядае рэальнасці на 100%. Бо наступныя 20 гадоў кіравання гэтага караля можна назваць яго вялікім дыпламатычным і палітычным поспехам. Кароль здолеў прыдумаць сваю напаўпартызанскую стратэгію правядзення рэформаў у Рэчы Паспалітай. Фармальна ён быў цалкам лаяльны Кацярыне II і як школьнік хадзіў на рэгулярныя справаздачы перад расійскім паслом Штакельбергам у Варшаве. Але шточацвер ён збіраў сваіх аднадумцаў ці ў каралеўскім замку, ці тут, у варшаўскіх лазенках, і яны абмяркоўвалі, прыдумлялі і знаходзілі спосабы прасоўваць усё новыя і новыя рэформы, якія мусілі змяняць краіну. Рэформы Панятоўскага закранулі розныя сферы жыцця Рэчы Паспалітай. Былі створаныя некалькі структураў, якія павялічылі эфектыўнасць дзяржаўнага апарату. Перазапусцілі вонкавую палітыку Рэчы Паспалітай. Кароль паспрабаваў заарганізаваць дыпламатычныя прадстаўніцтвы ў розных еўрапейскіх краінах. Правялі манетную рэформу. У новым манетным двары ў Варшаве пачалі нарэшце біць новыя грошы Рэчы Паспалітай. Кароль спрыяў развіццю навук і мастацтва ў краіне. За часамі Панятоўскага абуджаецца эканоміка. Ён узвысіў і наблізіў да сябе Антонія Тызенгауза, які быў апантаны радыкальнымі эканамічнымі рэформамі і спрабаваў прышчапіць у вялікім княстве найноўшыя прамысловыя стратэгіі Еўропы. Ягоным палігонам сталася каралеўская горадня. Сярод буйных інвестыцый таго часу было будаўніцтва каля слоніму Агінскага каналу, што злучыў рэкі Днепр і Нёман, і каля берасця Каралеўскага каналу, што злучыў Прыпяць з Бугам. І яшчэ адна важная рэч. Стварэнне новых інстытуцыяў і адбор чыноўнікаў прывялі да таго, што з'явілася магчымасць рабіць кар'еру ўжо не ў магнацкім двары, а ў дзяржаўнай установе. І для гэтай кар'еры, за якую плацілі зарплату, патрэбная была адукацыя. Дарога адукаванага чалавека да працы ў дзяржаўных установах адкрылася ўжо ў 1773 годзе, калі была створаная нацыянальная камісія адукацыі, якая рыхтавала людзей, моладзь да працы ў дзяржаўных установах.
А перад гэтым мы яшчэ маем кадэцкі корпус Станіслава Аўгуста, калі сам кіраўнік у першыя гады свайго праўлення стварае школу для дзяцей шляхты, каб падрыхтаваць маладое пакаленне да службы ў дзяржаўных установах. І гэта сапраўды быў вельмі вялікі крок наперад у параўнанні з папярэднімі гадамі. Панятоўскі праводзіў рэформы так, каб гэта не раздражняла Кацярыну II, і за 20 гадоў у яго шмат што атрымалася зрабіць. Сама ж Кацярына, як лічаць сучасныя гісторыкі, была задаволена сітуацыяй. Яна атрымала новыя землі, але ў той жа час захавала вялікую буферную дзяржаву паміж сабой і Еўропай, дзяржаву, якую яна цалкам кантралявала. Станіслаў Аўгуст, навучаны вопытам першага падзелу, дайшоў да высновы, што больш нельга падстаўляць дзяржаву пад Расею і што трэба правесці рэформы, але са згоды Расеі. Ён вырашыў, што калі пачнецца новая расейска-турэцкая вайна, а тое, што яна будзе, было ясна, бо Расея імкнулася авалодаць паўночнымі ўзбярэжжамі Чорнага мора цалкам. Тады Польшча павінна была Расеі прапанаваць саюз. Паставіць вайсковы кантынгент, як у Саюзе, і, магчыма, у абмен на гэта нешта атрымаць. Калі не палітычныя рэформы, то хаця б павелічэнне войска, бо гэтае войска мела быць карысным Расеі. Ён спрабаваў шмат разоў, і ў 1787 годзе Расея на гэта згадзілася. Кацярына згадзілася на сканфедараваны сойм, на якім гэты саюз павінен быў быць прыняты. У 1787 годзе кароль Панятоўскі дасягнуў асабліва вялікага дыпламатычнага поспеху. У гэты час Кацярына II праігрывала вайну супраць Асманскай імперыі, і ўпершыню яна пагадзілася на тое, каб ёй дапамаглі войскі Рэчы Паспалітай. А каб гэтых войскаў было болей, яна пагадзілася, каб у Варшаве прайшоў сойм, дзе было прынята рашэнне аб павелічэнні войскаў. І каб ніхто не зашкодзіў гэтай справе, Кацярына II ўпершыню пагадзілася, каб сойм прайшоў без ліберум вета, каб на ім рашэнні прымаліся большасцю галасоў. І гэта быў вялізны поспех. Нарэшце ў Рэчы Паспалітай будзе павялічанае войска. Нарэшце гэта войска прыме ўдзел у рэальнай вялікай вайне. Нарэшце Рэч Паспалітая будзе раўнапраўным партнёрам, а не васалам Расеі. І нарэшце сойм пройдзе без ліберум вета. А значыцца, на ім можна будзе правесці процьму добрых новых рэформаў. І сойм, які сабраўся ў Варшаве у кастрычніку 1788 года, сапраўды ўвайшоў у гісторыю. Нашчадкі назавуць яго вялікім альбо 4гадовым соймам. Чатырохгадовы сойм на самой справе ў гісторыі Рэчы Паспалітай прадстаўляецца і сапраўды з'яўляецца часам найвышэйшага патрыятычнага ўздыму. І гэта адбылося, я б сказала, таму, што тагачаснае грамадства саспела да пераменаў у тым агульным кантэксце палітычнай змены мыслення. Ідэі эпохі асветніцтва прынеслі ідэі асабістай свабоды і роўнасці. І гэтыя ідэі праз сістэму навучання нацыянальнай камісіі адукацыі глыбока ўкараняліся ў тагачасным грамадстве. І чаму чатырохгадовы сойм? І чаму такі вялікі аптымізм? Гэта таксама звязана з тым, што ў палітычнае жыццё ўваходзіць шмат моладзі, якая мае новае мысленне, новыя веды і новы погляд на свет, памкненне да ідэяў асабістай свабоды. Але сойм 1788 года распачаўся зусім не так, як гэта планаваў кароль. Па-першае, на сойміках перамаглі збольшага прадстаўнікі апазіцыі. Гарачыя, маладыя шляхцюкі, выпускнікі тых самых школ, якія стварала адукацыйная камісія. Яны хацелі рэформ не менш за караля. Яны хацелі больш рэформ, а караля на дух не пераносілі. Па-другое, 6 кастрычніка 1788 года прускі пасол Леапольд Букгольц узяў слова на паседжанні сойма і абвесціў, што Прусія гатовая падтрымаць памкненне Рэчы Паспалітай да рэформаў і да вызвалення ад уплываў Расеі, нават сваёй арміяй. І гэтая заява выклікала эфект узарванай бомбы.
Да гэтага часу Прусія не ўлазіла ў справы Рэчы Паспалітай і ў справы Расеі ў Рэчы Паспалітай. А тут такі падарунак. Сама Прусія на іх баку. Гэта значыцца, што можна, нарэшце, рабіць рэформы. Наступныя 3 гады працы Сойму выглядаюць як друкарня, якая замест штодзённых газетаў штампуе законы. Распрацоўваецца закон аб гарадах, які падымае статус мяшчанаў амаль што да ўзроўню шляхты. Ствараюцца цывільна-парадкавыя камісіі, правобраз бюракратычнай машыны. На прапанову пінскага пасла Мацея Бутрымовіча прымаюць закон аб паляпшэнні статусу габрэйскага насельніцтва. У тым жа Пінску праводзіцца сінод праваслаўнай царквы. Яна ў Рэчы Паспалітай перастае залежаць ад Расеі. Ну і вядома тое, для чаго ўсё задумвалася. Войска Рэчы Паспалітай павялічваецца да 100 000 чалавек. Спачатку толькі на паперы, але справа зрушылася. Галоўнае, што пастановы прымаюцца і краіна мяняецца на вачах. Кароль Панятоўскі спачатку з разгубленасцю глядзеў на тое, што адбываецца на Сойме. Нібыта рэформы, але зусім не так, як ён сабе гэта ўяўляў. Але ў нейкі момант кароль сам натхніўся энергіяй паслоў і далучыўся да працы. Лічыцца, што фінальную версію знакамітай канстытуцыі 3 мая пісаў ужо кароль, хаця распрацоўку яе пачыналі яшчэ апазіцыйныя паслы. 3 мая 1791 года, на 3-й год працы Сойма, паслы прынялі Канстытуцыю. Дакумент, які падсумоўваў вынік іх працы за 3 гады, а таксама уводзіў у краіне спадчынную манархію, пастаянны ўрад і адмяняў ліберум вета. Пасля прыняцця дакумента паслы вялікай святочнай працэсіяй пайшлі сюды, у касцёл святога Яна, каб адзначыць гэту падзею. Мастак Ян Матэйка праз 100 гадоў пасля тых падзеяў, як заўсёды геніяльна падсумаваў сітуацыю. Паперадзе ідзе кароль, за ім на зямлі ляжыць кансерватыўны пасол Ян Сухадольскі. Ён спрабуе паўтарыць подвиг Тадэвуша Рэйтана і спыніць змены ў краіне, але цяпер это выглядае хутчэй смешна. За ім на руках нясуць 2 маршалкаў, польскага Станіслава Малахоўскага і літоўскага Казіміра Сапегу. Асаблівая ўвага на Сапегу. Справа ў тым, што аўтары Канстытуцыі прыбралі з дакумента ўсе ўзгадкі пра Вялікае княства Літоўскае. Ну проста ўсе разумелі, што гэтыя ўзгадкі запатрабуюць процьмы абмеркаванняў з літоўскімі пасламі, а часу на гэта не было. І ад Сапегі залежыць, ці літоўскія паслы прымуць такое дапушчэнне. Сапега быў прадстаўніком хутчэй кансерватыўнага лагеру, але малады, актыўны хлопец зразумеў павевы эпохі і пагадзіўся. Ён сёння герой дня. Па ўскосных дадзеных даследчыкі мяркуюць, што прыняцце Канстытуцыі падтрымала большасць шляхты Рэчы Паспалітай, у тым ліку Вялікае княства Літоўскага. Па ўсёй краіне ладзіліся святкаванні, балі, феерверкі. 4-гадовы Сойм дасягнуў сваёй кульмінацыі. Дзяржава памянялася. Асабліва эфектыўная была сістэма мясцовага кіравання, і трэба таксама памятаць, што 4-гадовы Сойм утрая павялічыў даходы Рэчы Паспалітай і ў 4 разы павялічыў колькасць яе войска. Можна заўсёды сцвярджаць, што гэтага было мала, але ў параўнанні з тым, што было ў папярэднія дзесяцігоддзі, гэта былі рэвалюцыйныя змены. Але менавіта таму, што Рэч Паспалітая рухалася па шляху поспеху, Расейская імперыя і каралеўства Прусія, а ў пэўнай ступені таксама аўстрыйская монархія, знайшлі для сябе карысць у тым, каб не дапусціць гэтага. Ствараецца гэты механізм, які мы бачым цяпер і ў выпадку з Украінай. Чым больш паспяховая Украіна, тым менш цярпіма гэта для пуцінскай Расеі. Таксама і Рэч Паспалітая, чым больш паспяховая яна станавілася, тым менш цярпіма яна была для Расеі Кацярыны II. І Кацярына II здолела знішчыць яе. Будзем жа спадзявацца, што Пуцін не здолее знішчыць Украіны. Let us hope that Putin does not succeed in destroying Ukraine. Я, Тадэвуш Касцюшка, прысягаю перад абліччам Бога і ўсяго польскага народа, што ўлады, давераныя мне, не ўжывуць дзеля ніякага асабістага ўціску, а толькі дзеля абароны цэласнасці межаў, аднаўлення самастойнасці народа і замацавання ўсеагульнай свабоды.
23 сакавіка 1794 года ураджэнец берасцейшчыны Андрэй Тадэвуш Банавентура Касцюшка тут, на цэнтральным пляцы Кракава, пры вялікім тлуме людзей прачытаў сваю прысягу і быў абвешчаны дыктатарам паўстання, якое пазней назавуць у ягоны гонар. Прычынай гэтага паўстання стаў другі падзел Рэчы Паспалітай. Прыняцце Канстытуцыі 3 мая моцна напужала Кацярыну II. Яна з жахам глядзела, як яе марыянетка выходзіць з-пад кантролю. На 4гадовым сойме рэформы ішлі за рэформамі, перамяжоўваючыся з прамымі абразамі ў бок расійскай імператрыцы. Кацярына добра памятала, як 3 гады назад у Францыі падобныя ж рэформы скончыліся тым, што тамтэйшаму каралю проста адсеклі галаву. Кацярына пачала перажываць за сваё здароўе і распачала падрыхтоўку другога падзела Рэчы Паспалітай. А што ў гэтай гісторыі прускі кароль? Фрыдрых жа абяцаў падтрымку Рэчы Паспалітай у барацьбе з Расіяй. Прусія сціпла змаўчала, што за свае паслугі яна папросіць польскія гарады Гданьск і Торунь. Калі паслы на 4гадовым сойме даведаліся пра такія ўмовы, то яны гнеўна адкінулі прапановы Прусіі. І тая, недоўга думаючы, перайшла на бок Расіі, каб атрымаць гэтыя гарады праз другі падзел. Цікавае пытанне для альтэрнатыўнай гісторыі. Што было б, калі б яны пагадзіліся, і Прусія дапамагла ў змаганні з Расіяй? Ці выратавала б гэта Рэч Паспалітую? Але ў нашай рэальнасці здарылася тое, што здарылася. Прусія перайшла на бок Расіі, і Рэч Паспалітая засталася без саюзнікаў. У 1792 годзе Расія абвясціла вайну Рэчы Паспалітай. Зноўку быццам не сама. Незадаволеныя прыняццем Канстытуцыі магнаты паехалі скардзіцца на рэфарматараў у Пецярбург да Кацярыны. І тая, нібыта проста пагадзілася дапамагчы ім вярнуць справядлівы лад у айчыну. У весну 1792 расійскія войскі ўвайшлі на землі Беларусі і Украіны. Жаўнеры Рэчы Паспалітай змагаліся мужна, але розніца ў колькасці вайскоўцаў і іхным досведзе ўсё прадвызначыла. Вайна была прайграная. У 1793 годзе у горадні на другім нямым сойме расійскія сілы прымусілі паслоў падпісаць згоду на другі падзел і аддзяленне яшчэ 308 тысячаў квадратных кіламетраў сваёй зямлі. Цяпер толькі на карысць Расіі і Прусіі. У 1794 годзе шляхта падняла паўстанне супраць гэтай несправядлівасці. Кіраўніком абралі Тадэвуша Касцюшку. Ён зрабіў, што мог. Нават здолеў выйграць некалькі невялікіх бітваў. Але 10 кастрычніка 1794 у бітве каля Маціёвіцаў войска паўстанцаў было разгромленае, а пасечанага казакамі і непрытомнага Касцюшку узялі ў палон. Больш ніхто нічога ў гэтай гісторыі не мог змяніць. Але ці трэба было пачынаць гэту гісторыю? Усё ж ішло нармальна, кароль спраўляўся, рэформы адбываліся, краіна хай сабе паціху, але мянялася. Ці патрэбны быў гэты 4гадовы сойм, гэтыя радыкальныя рэформы? Ці патрэбна была гэтая канстытуцыя? Гэта старая дылема. Ці магчыма было выжыць, нічога не робячы, каб не прыцягваць увагі, і спадзявацца незаўважна прайсці праз рэвалюцыйную напалеонаўскую эпоху, каб нейкая Рэч Паспалітая магла закінуць якар у легітымісцкай гавані Еўропы пасля Венскага кангрэсу. Але заўсёды існавала рызыка, што нейкая сітуацыя ў міжнародных справах зробіць зручным для навакольных дзяржаваў яе падзел. І ў такім выпадку не засталося б ніякай спадчыны, да якой можна было б вярнуцца, ніякіх цудоўных традыцыяў. Без сумневу, калі б ёй далі магчымасць, Рэч Паспалітая магла б выжыць, развівацца і квітнець у 19 стагоддзі, дзякуючы рэформам 4гадовага сойму. Гэтыя рэформы ажывілі сістэму кіравання. Яны пераасэнсавалі грамадства такім чынам, што паставілі яго на шлях, дзе нацыя ўрэшце павінна была уключаць усіх жыхароў Рэчы Паспалітай, незалежна ад саслоўя, мовы ці рэлігіі. Гэта быў шлях у будучыню.
That was the way to the future. Натомість, Што да канстытуцыі 3 траўня, якая ліквідавала ўсе састарэлыя хібы польскага ладу, як было ва ўступе, і стварала з Польшчы дзеяздольную дзяржаву, як мы ведаем, гэта працавала ў год. Не само яе дзеянне, але прыняцце паказала нам самім праз нас, што ў першы момант, калі тое стала магчымым, мы здолелі змяніць гэтую дзяржаву і ператварыць яе ў вельмі спраўна дзейную машыну. Гэта пераканала палякаў у тым, што, па-першае, яны не няўдачнікі. Па-другое, у польскай палітычнай традыцыі з'яўляецца падмурак для адраджэння дзяржавы. А па-трэцяе, мы здольныя гэта зрабіць. І найважнейшае значэнне Канстытуцыі 3 траўня, усёй дзейнасці 4гадовага сойму, але перадусім Канстытуцыі, палягае ў тым, што мы пераканаліся, што здольныя стварыць спраўную, моцную дзяржаву. І што маем да чаго вярнуцца, калі нас падзялілі. як нас розібрано. Панятоўскі, ужо не кароль, пражыў апошнія гады свайго жыцця у Пецярбурзе, дзе і памёр. Хутчэй за ўсё, вельмі часта перабіраў у галаве падзеі 4гадовага сойма. Што было б, каб ён не дамовіўся на гэты злашчасны сойм з Кацярынай? Каб гэты прусак Бугольц не вылез на трыбуну? Каб паслы былі больш стрыманыя ў сваіх патрабаваннях рэформаў? Бо ён жа ж, Панятоўскі, казаў ім, і яму паўтараў канцлер Вялікае княства Літоўскае Яўхім Храптовіч: не спяшайцеся, Кацярына памрэ праз некалькі гадоў, і тады будзем рабіць рэформы. Давайце не зліць магутнага суседа. Але яго не паслухалі. А з іншага боку, можа, і добра, што яго не паслухалі. Канстытуцыя 3 мая, вобраз Касцюшкі, сталі пуцеводнымі зоркамі, якія вялі польскую нацыю праз усё 19 стагоддзя да здабыцця сваёй незалежнасці. Зрэшты, дапамаглі яны таксама і беларускаму і літоўскаму нацыянальным рухам. Рэч Паспалітая занепадала вельмі доўга, як мінімум з нямога сойма 1717 года, але, можа, і агулам з сярэдзіны 17 стагоддзя. Але ў апошнія дзесяцігоддзі свайго існавання гэта вялікая, сшытая з розных ласкуткоў дзяржава паказвала амбіцыю на змены. Яна хацела выжыць. На жаль, не атрымалася. Можа быць, з-за таго, што ў апошні момант не стаіліся, не схавалі гэтую сваю амбіцыю. А можа, і наадварот. Гісторыкі да гэтага часу спрачаюцца, як правільней было зрабіць. Але для нас, людзей 21 стагоддзя, важна, што падобныя пытанні мы мусім задаваць самі сабе цяпер. Ну, бо вельмі шмат падобных асацыяцый у нас узнікае. Канфедэрацыі, як правобраз штучна створаных народных рэспублік. Шантаж і подкуп эліт суседніх дзяржаў. Прэтэнзія на богавыбранасць у вырашэнні лёсаў суседніх народаў. Украіна здолела паламаць гэтыя асацыяцыі, даўшы прямы адпор агрэсіі з Масквы. Беларусь працягвае гуляць у напаўпартызанскую гульню па методыцы Панятоўскага. Ці гэта толькі падаецца? Зрэшты, 21 стагоддзе прымушае нас шукаць свае адказы на пытанні, пастаўленыя ў далёкім 18 стагоддзі. 25 лістапада 1795 года здарылася трагічная падзея. Было спілаванае тутэйшае дрэва дзяржаўнасці, якое расло на землях Польшчы, Літвы, Беларусі, Украіны шмат стагоддзяў. Польшча здолела адрадзіць сваё дрэва праз 100 гадоў, а іншыя народы вымушаныя былі высаджваць новыя сажанцы сваёй дзяржаўнасці. У кагосьці гэтыя сажанцы ўжо даюць свае плады, а ў кагосьці ўсё яшчэ змагаюцца за выжыванне.